Аграры Магілёўскай вобласці выйшлі ў поле. Пра пасяўную казаць пакуль рана, аднак амаль усе раёны распачалі падсеў шматгадовых траў. На поўдні ўзворваюць глебу, уносяць калійныя ўгнаенні, вывозяць на палі арганіку. Спрыяльны прагноз спецыялісты робяць і на азімы. У маразы пад мінус 30 расліны абараніла снежная покрыва. Ну вот выдёргиваем растение, так? Лучше, конечно, помыть. И вот видно, что уже вегетация пошла. Белые нити. На гэтым полі расце элітны трыцікалі. У абласной сельскагаспадарчай доследнай станцыі ў Дашкаўцы для гаспадарак вырошчваюць насенне найлепшай рэпрадукцыі. Спецыялісты ўпэўнены, багаты і якасны ўраджай залежыць не ад надвор'я, а ад высокапрадукцыйнага пасяўнога матэрыялу, без хваробаў і вірусаў. Учёнымі даказана, што если пасеяны семена от рэпрадукцыі, если это более высокіх рэпрадукцый семена, то ўраджайнасць павышаецца даже до 40%. Если семена, как говорится, выродились, то и урожая хорошего не получишь. Гэта тычыцца кожнай сельскагаспадарчай культуры. Лабараторыя абласной сельскагаспадарчай доследнай станцыі адзіная ў рэгіёне, дзе размножваюць і вырошчваюць элітную сеянку бульбы з прыстаўкай «супер-супер». Сёлета працуюць над новымі гатункамі «лад» і «палац». Не забыліся і пра добра вядомыя дачнікам і вяскоўцам «скарб», «брыз» і «вектар». Вот в этом году мы привезли 300 растений. После второго черенкования у нас уже 15 тысяч. На конец сезона, это где-то середина апреля, мы произведем 80 тысяч растений, которые потом будут высажены в парнике, и получим первое клубневое поколение. Зараз у Дашкаўцы каля двух десяткаў раянаваных гатункаў бульбы. Яны прайшлі выпрабаванні і гатовыя парадаваць добрым ураджаем. Ну вот мы рекомендуем сейчас новый сорт, который районирован в прошлом году, сорт «Волод». Вот среднеспелый сорт, который отличается хорошими вкусовыми качествами и высокой урожайностью, и высокая устойчивость к болезням. В этом году создан новый сорт, ну, который находится в районировании еще, сорт «Першацвет». Тоже ранний сорт, отличается повышенной урожайностью и хорошими вкусовыми качествами. Алена Салаўёва, Дзяніс Бутылін, Навіны рэгіёна.